Мы сёння прэзентуем факсімільнае ўзнаўленне самага старажытнага, самага у гэтым сэнсе і каштоўнага беларускага буквара. Саму назву буквар прыдумалі беларусы, і па гэтай кнізе сёння вучацца не толькі ў нашай краіне, але ў Расіі, Украіне, у Сербіі, Харватыі. Яна сёння захавалася ў 2 экземплярах, адзін у Лондане, адзін у Капенгагене. Адзін толькі з іх быў поўным. Мы яго лічбавалі, мы яго апісалі, даследавалі, падрыхтавалі да друку і сёння прэзентуем у выглядзе факсімільнага выдання ў 3 тамах. Буквар сапраўды напісаны на царкоўна-славянскай мове, на высокай мове таго часу, на якой адбывалася навучанне. Тым не менш, ён будзе абсалютна добра зразумелы, калі не ў арыгінале, не ў выглядзе вось такога факсімільнага ўзнаўлення, якое мы маем перад сабою, то прынамсі праз пераклад, які мы таксама падрыхтавалі. Фактычна гэту кнігу ў Беларусі ніхто дагэтуль не бачыў. У бліжэйшай будучыні любы чытач здолее пазнаёміцца з этой кнігаю праз такое якаснае факсімільнае ўзнаўленне. Для нас гэта свята, бо мы завяршылі гэты праект, і вельмі прыемна, што ён рэалізаваны як гуманітарны, некамерцыйны. Гэтыя кнігі абсалютна бясплатна будуць распаўсюджвацца па ўсім свеце.